Удзельнікі тэлешоу «Форт Баярд». Так пра сябе жартуюць Ірына і Сяргей Рабічкіны. Праўда, маладым бацькам ужо паўгода як не да смеху. Каб проста пагуляць з дачкамі-двайняткамі, Ірыне трэба пераадолець уласнае выпрабаванне з дзвярэй, парогаў і ўсходаў. Здесь один не выйдешь никак, потому что два порога, коляска застревает. Коляска очень тяжелая, она в пустом виде весит 16 килограмм, плюс детки уже. У нас вместе получается килограмм, 12, наверное, плюс одежка, плюс там еще бутылочки, дождевички, что-то такое необходимое. Сейчас тоже еще третий порог. И это мы вышли только к середине дома. І такіх перашкод на шляху да адзінага выхаду з пад'езда, абсталяванага пандусам, 6. Калі муж на працы, Ірыне з калыскай дапамагае мама. А калі яе няма, па сутнасці маладая жанчына з дзецьмі заложніца ва ўласнай кватэры. Спачатку сям'я звярнулася ў ЖЭС па месцы жыхарства, але там ад іх адмахнуліся фразай «скаржнікі», распавядае Сяргей. Рашэнне ў безвыхаднай, здавалась бы, сітуацыі знайшлося ў ЖРЭУ. Па іх распараджэнню ЖЭС адкрыў запасны ўваход. Я купил замок. Вот эта дверь, которая раньше была просто заколочена гвоздями, они ее открыли, принесли мне ключи от дома. Ключи от дома я еще отдал маму, у которой маленькие дети. Этот пандус мы тоже соорудили, потому что просто невозможно с этой коляской ни на руках носить, никак ее не выкатишь. И так вот пользуемся до сих пор. Цяпер патрапіць з кватэры ў ліфт, а з яго на вуліцу можна напрамую, кажа Сяргей. Але замок і самаробны пандус, які ў любы момант могуць дэманціраваць, рашэнне часовае, а трэба пастаяннае. Тым больш, што гэтым уваходам пачалі карыстацца і іншыя жыхары дома. Каму занесці габарытную мэблю, а каму таксама, як і героям, дзіцячую калыску. Коллегиально приняли решение о том, что коммунальными службами города в этом текущем году будет сделано устройство для спуска детских колясок. Данный задний выход является не центральным, не основным, он не оборудован домофонными системами. Для этого мы жильцам можем оказать содействие, пригласить, собрать, организовать собрание и пригласить организации, которые осуществляют установку и обслуживание домофонных систем, дабы пользоваться данным вторым выходом и беспрепятственно выходить с этого жилого дома. Цяпер бацькам трэба будзе атрымаць згоду большай часткі жыхароў на ўстаноўку і аплату чыпавых дзвярэй. Калі б не маленькая Паліна і Сафія, хто ведае, пачалась бы гэтая барацьба за безбар'ернае асяроддзе ў асобна ўзятым пад'ездзе. Але ў такіх пытаннях мяжа паміж асабістым і грамадскім заўсёды тонкая. Крысціна Пратасавіцкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».